172 тысячи чалавек адначасова гулялі ў Forza Horizon 6 на стыме, толькі на стыме, без уліку Xbox. І гэта яшчэ да афіцыйнага рэлізу, які запланаваны на 19 мая. За такую магчымасць гэтыя людзі ў горшым выпадку заплацілі 140 еўра, калі куплялі Premium Edition дзесьці ў Ізраілі, 122 еўра, калі куплялі яго дзесьці, напрыклад, у Польшчы, 95 еўра, калі рабілі гэта ў Казахстане і 72, калі рабілі гэта на тэрыторыі СНД. Ва ўсіх гэтых выпадках цана амаль удвая большая за цану стандартнага выдання. І ўсё дзеля таго, каб атрымаць гульню на 4 дні раней. 4 дні. Геймеры, вы там ці што? Сёння паговорым пра рэкордны старт Forza Horizon 6, пра тое, як індустрыя прывучыла нас плаціць за магчымасць пагуляць у гульню раней, за магчымасць не чакаць, пра тое, якой агулам атрымалася Forza Horizon 6. Гэта такая GTA ад свету аўтамабільных гонак, і ці варта гэта увагі з тэхнічнага пункту гледжання. Давайте спачатку пра лічбы, бо яны сапраўды, як я ўжо сказаў, ашаламляльныя. Forza Horizon 5 на піку сваім мела 81 тысячу адначасовых гульцоў на стыме. Гэта быў поўны рэліз, усе версіі, усе цэны. Forza Horizon 6 перабіла гэты рэкорд яшчэ да таго, як гульня стала даступнай звычайнаму гульцу, звычайным пакупнікам. 172 тысячы на стым, і гэта выключна людзі з Premium Edition. Як я ўжо казаў, у сярэднім гэта дзесьці 120 еўра па Еўропе. Альбо гэта якія-небудзь падпісчыкі Game Pass, якія маглі дакупіць сабе Premium Upgrade за 60 еўра. Зразумела ж, гэта ўжо ў стымоўскай статыстыцы не ўлічваецца. Калі зрабіць нейкую такую грубую арыфметку і памножыць пікавы онлайн на кошт Premium Edition, атрымліваецца каля 20 мільёнаў долараў толькі на стыме за один дзень. І гэта без уліку, як я ўжо казаў, Xbox, Microsoft Store і ўсіх астатніх платформаў. Мне падаецца, што тут варта пагаварыць пра слана ў пакоі, пра Paid Early Access. Гэта ўжо не новая такая з'ява, і Starfield, і Diablo 4, і Mortal Kombat 1, і Evaft, і Doom The Dark Age. Усе гэтыя гульні прапаноўвалі заплаціць больш, каб пагуляць на некалькі дзён раней. Але з кожным годам гэта ўсё больш нармалізуецца, і Forza Horizon 6 паказвае, насколькі паспяхова гэта ўсё працуе. Абяцанка на пару дзён раней запусціць цябе ў гульню — гэта геніяльная маркетынгавая вынаходка выдаўцоў. Чалавек, які вынайшаў гэтую схему, ён, пэўна, атрымаў такую прэмію, ці, магчыма, нагой пад дупу, не ведаю. Так як я ўжо даўно мусіў прызвычаецца да факту, што эра адзінай такой даты рэлізу яна скончылася. Цяпер у гульняў некалькі дат рэлізу, залежна ад таго, колькі ты гатовы заплаціць. У свой час Test Drive Unlimited Solar Crown яна пайшла яшчэ далей. Яна зрабіла 2 ўзроўні ранняга доступу ў залежнасці ад версіі гульні. 2 розныя даты рэлізу для адной гульні. Ёсць срэбная версія, гуляеш на 2 дні раней, ёсць залатая, калі гуляеш на 7 дзён. Гэта быў проста неверагодны прагрэс. Па сутнасці, гэта штучная такая затрымка рэлізу. Гульня яна гатовая, яна прайшла сертыфікацыю, яна працуе, яна ўжо залітая паўсюль куды трэба, і для цябе яна выходзіць 19 мая, а для чалавека з больш тоўстым гаманцом яна будзе даступная, дасяжная ўжо 15. Гэта не ранні доступ для тых, хто плаціць больш, гэта, наадварот, выглядае як позні доступ для тых, хто заплаціў стандартную звычайную цану. І гэта, насамрэч, такія грошы з паветра для гульнявых выдаўцоў. Добра гэта ці кепска? Для мяне, як для геймера, пэўна так, гэта кепска. Бо чым больш паспяховых падобных выпадкаў, тым шырэй будзе распаўсюджвацца такая практыка. Не здзіўлюся, насамрэч, калі GTA 6, што выходзіць ужо гэтай восенню, у гэтым годзе, я спадзяюся, мы таксама пабачым які-небудзь платны доступ за пару дзён да афіцыйнага рэлізу. Бо на GTA 6 гэта будзе проста, насамрэч, бомба. З іншага боку,
у мяне няма вось гэтага фоуму, няма страху нешта прапусціць, нешта не атрымаць. Канешне, калі сядзець у соцсетках, то будзеш пачувацца як кот, які глядзіць на кумпячок, кілбасу пад столлю паветкі і аблізваецца. Геймінг, таму што ён найлепш працуе пры такіх вось рэлізах, калі усе пачынаюць гуляць адначасова. Разам шукаюць нейкія сакрэты, разам смяюцца з мемаў, разам абмяркоўваюць першыя ўражанні і знаходзяцца ў такіх роўных умовах. Калі ты дзеліш гульцоў на тых, хто заплаціў больш, і тых, хто не, ты разбіваеш вось гэтую агульную магію першага дня рэлізу. З іншага боку, ёсць, зразумела ж, і аргументы за гэта. Распрацоўка гульняў каштуе ўсё больш, а спажыўцы вельмі адчувальныя да росту цэнаў. Дадатковы даход ад энтузіястаў, якім, пэўна, гэта не замінае, гэтая дэлюкс-версія, ён, магчыма, дапамагае атрымаць вось гэтую базавую цану на прымальным узроўні замест нейкага далейшага павышэння. І ўрэшце рэшт, ніхто ж не прымушае ні мяне, ні цябе. Можна чакаць 4 дні і гуляць за тую стандартную цану, якая ёсць. Ці ўвогуле гуляць праз Game Pass, таксама з 19 мая там версія будзе даступная. Але факт застаецца фактам. 172 тысячы чалавек на адным толькі стыме вырашылі, што 4 дні таго вартыя. 4 дні вартыя гэтых 120 еўра. І менавіта таму гэтая практыка нікуды не дзенецца. А цяпер давайте крыху паговорым пра самую гульню, бо яна таго выдаецца вартая. 4-й раз запар Metacritic выводзіць гульні з серыі Forza Horizon адзнаку вышэй за 90 балаў. 4-й раз запар гульнявая індустрыя кажа: ну, Playground Games зноў усіх перамаглі. І 4-й раз запар я пытаюся, а ці ёсць ім агулам з кім змагацца, каб перамагаць? Ці яны змагаюцца з сабой з мінулага? У гэтым выпадку я не ўпэўнены, што перамагчы насамрэч атрымалася, бо гледзячы на першыя ўражанні ад новай Forza Horizon, узнікае пытанне, а ці мяняюць яны наогул у гэтай гульні хоць нешта, апроч тэхнічных складнікаў. І галоўнае, што тут змянілася, гэта насамрэч сеттынг. Упершыню за гісторыю серыі Forza Horizon фестываль прыязджае ў Японію. Токіа, сельская мясцовасць, горныя серпанціны, усё тое, пра што фанаты гэтай серыі прасілі гадамі. Playground Games зрабілі тое, што яны робяць найлепш, узялі рэальную геаграфію і спрасавалі яе ў такі кампактны, але даволі разнастайны адкрыты свет. Як заўсёды, гэта не адзін да аднаго нейкі злепак з Токіо, нейкі узнавенне, рэкрэацыя гэтага горада. Вуліцы тут шырэйшыя, натоўпаў менш, зразумела ж, машын на дарогах таксама менш, але затое ўсё гэта густа набіта рознымі нейкімі біёмамі. Гарадская застройка, храмы, рысавыя палі, гушчарныя лясы і такія, натуральна, тоўга. Звілістыя горныя дарогі, якія сталі сімвалам японскай аўтакультуры. Пяройдзем да таго, што сапраўды хвалюе тэхнагікаў, гэта ў першую чаргу графіка, і тут трэба адразу размежаваць. На ПК і на кансолях гэта, па сутнасці, дзве розныя гульні. Менавіта гэта адзначаюць тэхнічныя адмыслоўцы з Digital Foundry. На ПК Forza Horizon 6 упершыню атрымала паўнавартасны рейтрейсінг. У папярэдняй частцы рейтрейсінг абмяжоўваўся адлюстраваннямі на кузаве тваёй уласнай машыны, і ўсё. Цяпер Playground Games дадалі Ray Traced Global Illumination, RTGI. Сістэму, якая дадае рэалістычнае распаўсюджванне святла і тонкія цені. Машыны выглядаюць так, быццам яны сапраўды знаходзяцца ў гэтым свеце, а не нейкія наклееныя зверху на палатно дарогі. Але галоўны вау-эфект – гэта рейтрейсінг адлюстраванні. Будынкі Токіо люстэркава адбіваюцца ў лакавым пакрыцці тваёй машыны. Старыя кубмапы і ненадзейныя Screen Space Reflections тут заменены. Машыны адлюстроўваюцца адна ў адной, вада на вясковых дарогах выглядае натуральна, гэта рэальны насамрэч крок наперад.
Зразумела, за ўсё гэта трэба плаціць вылічальнай магутнасцю, максімальныя налады з поўным рэйтрэйсінгам патрабуюць топавага жалеза, але ёсць апскейлінг і генерацыя кадраў, таму не ўсё так страшна. Вось што сапраўды парадавала аглядальнікаў, гэта тое, што Playground нарэшце дадалі лайв-прэв'ю графічных налад. Ты мяняеш параметры і бачыш вынік сваіх дзеянняў адразу, без перазагрузкі гульні. У Forza Horizon 5 даводзілася перазапускаць гульню пасля кожнай змены, а цяпер усё гэта ў рэальным часе. Гэта такі файны quality of life апдейт. А вось на Xbox там крыху сітуацыя іншая. У цэлым яна така сама добрая, але ўсё ж такі іншая. У рэжыме прадукцыйнасці на Series X гульня атрымае 4К з дынамічным, гэта важнае, маштабаваннем, і там ёсць ідэальныя 60 кадраў у секунду. Digital Foundry не зафіксавалі ні аднаго нейкага прасядання. Series S працуе ў 1080p, губляе дэталі на адлегласці, але таксама трымае стабільныя 60 кадраў у секунду. У рэжыме якасці на 30 FPS кансолі атрымліваюць невялікі такі кавалачак рэйтрэйсінгу, адлюстраванні на кузаве машыны менавіта ёсць, як у свой час было ў 5 на ПК, але поўнамаштабных рэйтрэйсінг адлюстраванняў навакольнага свету тут усё ж такі няма. Кансолі выкарыстоўваюць мікс такі куб-мапы і SSR ўжо згаданага, які працуе таксама нядрэнна, але не заўсёды працуе кансістэнтна. Што датычыцца крытычных ацэнак, Forza Horizon 6, як я ўжо казаў, набрала 92 балы на метакрытыку з больш чым 60 рэцэнзій, стаўшы найлепшай ацэненай гульнёй 2026 года. На дадзены момант, зразумела ж. Яна абышла і Pokemon Pokopia, і Resident Evil Requiem. IGN поставила 100 балаў, Game Informer поставіў 93, Giant Bomb 5 зорачак з 5. Журналісты агулам там хваляць японскі сеттынг, візуалы, больш за 550 машын, але такія, безумоўна, выдатныя адзнакі, я да іх стаўлюся крыху скептычна. Не разумею, як такія высокія адзнакі агулам можна ставіць чарговай серыі гоначцы, у якой, гледзячы па ўсім, не адбылося нейкай такой заўважнай рэвалюцыі па-за тэхналогіямі графічнымі. Крытыка ёсць, і яна паўтараецца ад рэцэнзіі да рэцэнзіі. Формула стала прадказальнай. 6 раз ты прыязджаеш на фестываль, 6 раз ты збіраеш машыны, 6 раз адчуваеш сябе рок-зоркай за рулём. Журналісты Polygon прама пытаюць, наколькі доўга серыя можа ехаць па тых самых адпаліраваных рэйках, не ператвараючыся ў нейкую руціну. Digital Foundry пакрытыкавалі, сказалі, што Токіа выглядае прыгожа, але даволі пуста. Там ёсць шырокія вуліцы без такога характэрнага гарадскога руху, і яны ствараюць эфект апакаліпсісу, а не нейкага жывога мегаполіса. А фестываль у Японіі выкарыстоўвае тую ж прэзентацыю, што і ў мексіканскай 5 на сваім пачатку. І Forza Horizon агулам гэта бадай такая адзіная серыя, якая стабільна набірае 90+ балаў, і пры гэтым я кожны раз чую адныя і тыя ж заўвагі кожны раз. Занадта знаёма. Формула не змянілася. І тым не менш, усё адно 92 балы. Лепшая гульня года, рэкордны пік гульцоў. Яшчэ нават калі не адбыўся афіцыйны рэліз. Можа, справа ў тым, што Playground Games яны проста дасканала адшліфавалі свой рухавік і свой падыход, каб нават стагнацыя выглядала як нейкая дасканаласць. Калі твая формула без зменаў стабільна добрая, ці гэта лічыцца праблемай, ці ўсё ж такі гэта такая нейкая суперсіла. Шмат якія фанаты серыі Horizon адзначаюць, што гэта лепшая гоначная гульня для людзей, якія агулам звычайна не любяць нейкія гоначныя гульні. І я іх падтрымаю. Гэта ў тым ліку насамрэч і пра мяне, таму што апошняя гоначка, па якой я па-сапраўднаму фанацеў, была Need for Speed Most Wanted 2005, здаецца, года. Далей мне ўжо было нецікава, і я не магу назваць сябе фанатам гоначнага жанру, але гульні Horizon робяць для мяне якраз такі тое, што астатнія не могуць зрабіць. Яны могуць мяне зацягнуць, мне падабаецца там гойсаць, мне падабаецца рэжым The Eliminator, гэта умоўная каралеўская бітва.
Але мой прагрэс кожнага разу у кожнай новай Horizon з цягам часу прымушае мяне даволі хутка губляць цікавасць. Лічы, ты толькі пачаў, а ўжо прасякаеш па мясцовых аўтабанах на нейкім топавым аўтамабілі. У гэтай частцы абяцаюць, што сістэма прагрэсіі будзе больш складанай і гульня не будзе цябе закідваць некімі топавымі тачкамі толькі за факт твайго існавання на дарозе. Паглядзім, пакуль, калі ў цябе ёсць геймпас і 60 еўра на прэміум апгрейд, гэта самае тупое, што можна зрабіць, то ты ўжо можаш ганяць па Токіа. Усе астатнія да сустрэчы 19 мая. Ну, або побачымся на PlayStation калі-небудзь напрыканцы гэтага года. А пакуль я канчаткова з вамі ўсімі не развітаўся, хачу падзякаваць усім спонсарам, што працягваюць маю працу падтрымліваць. Яны вось тут у бягучым радку знізу адзначаны голасам. Дзякую ўсіх тых, хто заносіць больш за ўсё. Магнаты, мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь Алексей, Яўген Барановскі, ВНТ ID, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Титкоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза. Дзякую вам.